Дорогие браты и сестры, 25 красовика касцёл успамінае святого Марка Евангеліста, аднаго з чатырох, который напісаў нам гісторыю добрай навіне аб Ісусе Христе. Сімвалам святого Марка з'яўляецца крылаты леў, бо ён сваё Евангелие пачынае ад таго, як голас заклікае у пустыні, а голасам, які гучыць моцна, это з'яўляецца голас льва. І таму святы Іеранім дае яму такую сімволіку. Святого Марка Евангелие вельмі цікавае і самае кароткае. Святы Пётр называе яго сваім вучням, можа для таго, што ён яго ахрысціў. Ён таксама быў вучнем святого Паўла апостола і быў таксама кузінам святого Барнабы. І разам утраіх яны часта выходзілі ў падарожжы туды, куды іх клікаў Дух Святы. Сваё Евангелие святы Марк звяртае перадусім для язычнікаў і людзей не з народу выбранага. Для гэтага ў ім дакладна выясняе традыцыі юдэйскія і тэрміны, якімі яны стасаваліся ў штодзённым жыцці. Маме святого Марка належаў вячэрнік, у которым апосталы спатыкаліся, і куды вярнуўся святы апостол Пётр пасля вязніцы. Таксама некаторыя тэолагі кажуць, што і да яе мамы належаў і Гефсіманскі сад. Больш таго, святы Марк падае вельмі цікавую акалічнасць, аб которой ні адзін з евангелістаў нам нічога не піша, што падчас арышту Хрыста у Гефсіманскім садзе абудзіўся адзін юнак, который начаваў у доме, который мог быць старажоўкай, і, акрыўшыся толькі пакрывалам, выбег і пачаў крычаць, калі убачыў, што арыштавалі Ісуса. І яго схапіў адзін з воінаў са стражы, але яму ўдалося вырвацца, застаўляючы гэтае пакрывала у ягонай руцэ. Некаторыя біблеісты кажуць, што гэта мог быць сам святы Марк. Цікавымі былі таксама адносіны святого Марка і святого Паўла апостола. Аднойчы, калі апостол Павел, святы Барнаба і Марк падаліся ў Малую Азію праз высокія горы Тауру, то Марк гэтаму супрацівіўся, бо, пэўна, не чуўся добрым фізічна да такога падарожжа і не захацеў ісці з імі. Яго падтрымаў таксама святы Барнаба, а Павел апостол аб гэтым вельмі негадаваў, і нават яго ўжо не ўзяў потым у другое падарожжа. Але затым яны зноў спатыкаюцца і разам аглашаюць добрую навіну, аб чым святы апостол Павел піша да нас у лістах да Філімона і Каласянаў. На гэтым гістарычныя успаміны аб святым Марку заканчваюцца. Дакладна мы не ведаем дату яго смерці, касцёл абыходзіць 25 красавіка, але падаецца, што ён меў панесці мучаніцкую смерць у Александрыі Егіпецкай, дзе заснаваў хрысціянскую гміну. А ў 9 стагоддзі яго рэліквіі пераносяць у Венецыю. Там і цяпер знаходзіцца прыгожая базіліка святого Марка, у якой ёсць яго рэліквіі, которую адведваюць каля мільёна турыстаў са ўсяго свету кожны дзень. Марк таксама напісаў Евангелие са слоў і навукаў святого Петра апостола. А адбылося гэта такім чынам. Людзі, которые слухалі святого Петра, хацелі, каб тое, што ён прамаўляе, было запісана на пісьме. І яны так
выпрошвалі Марка гэта ўсё запісаць, што ён згадзіўся. І так паўстала ягонае Евангелие. Аб гэтым святы Пётр сам даведаўся праз аб'яўленне Духа Святога. Вядома таксама, што гэта Евангелие правдападобна ён мог напісаць у Рыме і звяртаецца ў ім да веруючых рымлянаў, бо падае у ім людзей і імёны, якіх яны ведаюць. Святы Марк з'яўляецца заступнікам пісьменнікаў і тых прафесій, которые маюць дачыненне са шклом. Таксама падчас сяўбы вясной 25 красавіка абыходзяцца палі і моляцца аб добрым ураджаі. І мы таксама ў гэты дзень дзякуем Богу за пакліканне святога Марка і верым, што тое, што запісаў гэты чалавек, з'яўляецца словамі боганатхнёнымі і адкрываюць нам вочы на таямніцу паклікання кожнага з нас у глашэнні добрай навіны і жыцця ў любові з тымі, каго мы спатыкаем на кожны дзень.